Вітаю на свабодзе прэміум. Тут Ганна Соусі, мой суразмоўца, старшыня народнага антыкрызіснага кіраўніцтва, сябра коаардынацыйнай рады, былы амбасадар, былы міністр культуры Павел Латушка. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень вам. Ну і наша размова адбываецца 30 чэрвеня. Я спецыяльна глянула асноўныя падзеі год таму. Вот ужо сидзеў Бабарыка, Ціхановскі, Статкевіч, Севярынец ды іншыя. У Беларусі было 23 прызнаных праваабаронцаў і палітвязняў. У гэты дзень ЦВК забракаваў практычна все подпісы Цапкалы. Макей расказваў пра перспектывы паставак нафты са Злучаных Штатаў Амерыкі і перспектывы вяртання амбасадараў, а Лукашенко віншаваў прэзідэнта Латвіі 65-годдзям і збіраўся прыехаць у Рыгу з візітам. Ці памятаеце вы свае адчуванні год таму у гэты дзень? Вы тады былі дырэктарам Купалаўскага тэатру. І ці маглі вы уявіць, што адбудзецца з краінай з вамі за гэты год? Так, я памятаю тыя ўражанні, адчуванні, якія былі, і прагноз быў, можа, не да такой ступені, але даволі ясны і зразумелы, да чаго гэта ўсё можа прывесці. Атмасфера ў Купалаўскім тэатры, у грамадстве, якая існавала тады ў апошнія месяцы перад выбарамі 9 жніўня, яна казала пра тое, што людзі сапраўды былі гатовыя прадставіць, паказаць, праявіць, выявіць свой голас, сваё меркаванне да таго, што дзеецца ў краіне. І мы памятаем тыя акцыі пратэсту, калі затрымалі Віктора Дмітровича Бабарыку, калі, здаецца, уже і Валерий Вильямович Цепкало таксама быў вымушаны з'ехаць па замежжы Беларусі. Мы памятаем, што людзі выходзілі на галоўныя вуліцы Мінска, гэта пачалі паказваць Радыё Свабода, дзякуючы вам, я мог глядзець і прамыя трансляцыі, пачалі пра гэта казаць у расійскіх незалежных сродках масавай інфармацыі, таксама яны, RTVI, якую зараз пазбаўлена ліцэнзіі, я памятаю, што дзякуючы таму, што я быў падпісаны на белтэлекомаўскі пакет, я мог глядзець RTVI у прамым эфіры, і мы разумелі гэту атмасферу. У тэатры шэраг артыстаў уже пачалі выказвацца і публічна, і ў падтрымку Віктора Бабарыка падпісалі адпаведны ліст, і я разумеў, што гэта сітуацыя будзе развівацца да пералому, які павінен наступіць. І нават сам для сабе сказаў і сказаў сваёй адной сяброўцы, паплечніцы, калі мы хадзілі каля Купалаўскага тэатра, ну, Бог дае мне выпрабаванне, бо кіраваць Купалаўскім тэатрам у гэты момант, калі ты разумееш, наколькі купалаўцы прагнуць свабоды, незалежнасці, волі, і што яны маюць свой пункт гледжання, я разумеў, што гэта будзе выпрабаваннем. Так што прагноз такі быў, што сапраўды, ну, ці дойдзе гэта да гэтай сітуацыі, конечно, я спрагназаваць не мог, гэта уже не буду нікога падманваць. Ну, калі гаварыць пра даты, цяпер штодня нейкая дата, але набліжаецца вельмі важная дата 9 жніўня, так? Я хотела вас попросить рассказать про инициативу об стварэнні музею вольной Беларуси, открытие якога запланавана якраз на 9 жніўня. Ну, вы ведаеце, конечно, што я як былы міністр культуры, як чалавек, які заўсёды стараўся з увагай ставіцца да справаў культуры. У нашай камандзе ёсць Наталья Задзіркоўская, якая з'яўляецца адказным за накірунак культура. Яна працавала ў музейнай сферы, каардынавала дзейнасць многіх музеяў. І мы падумалі, што сапраўды менавіта зараз такі момант, калі трэба зрабіць усё, каб захаваць тыя прадметы, тыя рэчы, якія з'явіліся менавіта дзякуючы нашаму пратэснаму руху, дзякуючы тым дэмакратычным рухам, якія ажыццяўляюць беларусы зараз, як у Беларусі, так і па-за межамі нашай краіны. І мы разумеем, як асобы адказныя калісьці за сферу культуры, што калі гэта зараз не зрабіць, то заўтра штосьці з гэтага можа быць страчана, і яно не атрымаецца да захавання. А я запытаўся таксама у гэтым відэаролікі, які вы можете паглядзець на YouTube-канале маім, ці вы верыце ў перамогу? Я веру. Ну, калі мы з вами разам верым у перамогу, значыцца, мы сёння павінны ўжо ствараць музей вольнай Беларусі. І не выпадкова я пазначыў тэрмін 9 жніўня. Зразумела, што 9 жніўня гэта сімвалічная дата выбараў, калі перамагла кандыдат дэмакратычнага руху, калі ад гэтага пачынаюцца все нашы жаданні, памкненні і барацьба за перамены.
Зразумела, што будуць людзі вырашаць, ці яны пагадзяцца з тым, каб гэты дзень быў адкрыццём, дзе гэта будзе размешчаны музей. Але вось зараз гэты такі крытычны момант, каб захаваць гэтую спадчыну. Мы ведаем з нашага жыцця, з практыкі, колькі Беларусь страціла за сваю гісторыю, колькі было вывезена аб'ектаў, які з'яўляюцца сусветнай культурнай спадчынай, які з'яўляюцца вельмі важнымі для нас, беларусаў. І мы сёння павінны папрацаваць над тым, каб гэта ўсё захаваць. Таму мы прапануем і чат-бот Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, мы прапануем гэта рабіць і ананімна, калі хтосьці непакоіцца за свой лёс, за, можа, нейкія рэпрэсіі. Можна гэта зараз пакуль яшчэ трымаць у сябе, у сваім хатнім музею, пазней уже перадаць, калі гэта будзе ў вольнай Беларусі, у музейную экспазіцыю ці ў музейныя фонды музея вольнай Беларусі. Так што тут ёсць разнастайныя інструменты. Мы, конечно, будзем рабіць лічбавы варыянт перадусім і старацца сабраць максімальную колькасць гэтых экспанатаў. Ну, натуральна, што сучасныя музеі гэта лічбавыя, дыгітальныя, але тым не менш матэрыяльная частка вельмі важная. Якое вы бачыце найбольш важныя экспанаты матэрыяльныя гэтага музею? Найбольш важныя, ну, я думаю, што пратаколы з выбараў, дзе перамагла Светлана Ціханаўская, дэмакратычны прадстаўнік, калі яны дзесьці захаваліся, не знішчаны. Я спадзяюся, што фотаздымкі то, напэўна, такія ёсць. Конечно, перадусім, можа, нават на першым месцы, гэта наш бел-чырвона-белы гістарычны. Спадзяюся, што тады гэта ўжо будзе і дзяржаўны сцяг нашай краіны. Таму мы намалявалі такі малюнак, як вы бачылі, што менавіта над гэтым палацам развіваецца бел-чырвона-белы сцяг. Зразумела, гэта тое, што людзі самі стваралі. Колькі плакатаў, колькі розных матэрыяльных каштоўнасцяў, духоўных перадусім, якія яны ж матэрыяльныя каштоўнасці, яны духоўныя каштоўнасці створаны людзьмі, напісаныя вершы, музыка напісана. Так што я думаю, што гэты музей павінен быць такім інтэрактыўным. Не толькі што прыйсці і паглядзець на гэты экспанат, які звязаны будзе з нашым жыццём, з намі, з вамі. Калі мы хадзілі на гэтыя мітынгі, калі мы гэта бачылі, калі мы самі рабілі гэта сваімі рукамі. І кожны, я перакананы, што кожны, хто сёння нас глядзіць, ён, напэўна, дзесьці каля сябе мае такі экспанат. Зноў-такі, калі ён палічыць захаваць гэта ў сваёй сям'і, вось у нашай сям'і ёсць бел-чырвона-белы сцяг, з якім мой бацька хадзіў яшчэ напрыканцы 80-х гадоў на мітынгі беларускага фронту адраджэння. Можа захаваць у сваёй сям'і, а калі ўсё ж такі вырашыць, што варта гэта паказаць усім людзям, беларусам, ну, значыцца, ён перадасць гэтую экспазіцыю. Гэта, зразумела, не будзе зараз нашай галоўнай задачай. Галоўная задача перамагчы, але вось менавіта гэты момант, каб паспрабаваць сабраць гэта і не згубіць, гэта вельмі важна выкарыстаць зараз. А дзе зараз знаходіцца гэты сцяг, з якім ваш бацька хадзіў? А это таямніца. Калі я вам скажу, то, можа, яшчэ забяруць, таму не скажу, да. Знаходзіцца, захаваны. Як вы расцэньваеце першую рэакцыю ўладаў на ўведзены пакет санкцый, у тым ліку сектаральных? Вот сёння мы размаўляем і чарговыя затрыманні у бізнес-кампаніях, ну, падаецца, не палітычная справа, ці гэта таксама рэакцыя на санкцыі? Ну, гэта на сённяшні дзень гэта выглядае хутчэй такой фармальнай рэакцыі, калі мы кажам пра тое, што адкліканы на кансультацыі амбасадары пры Еўрапейскім саюзе і амбасадары Еўрапейскага саюзу, хаця гэта моцны дыпламатычны крок, гэта фактычна выклік усяму Еўрапейскаму саюзу, але гэта такі класічны варыянт дзеянняў узаемных. З іншага боку, калі мы кажам пра эканамічныя санкцыі, эканамічныя наступствы, то мы бачылі, што тут былі абсалютна разнастайныя пункты гледжання. Вядомыя палітыкі, такія як Міхаіл Мясніковіч казаў, што гэта ўзмоцніць нашу эканоміку, гэта дасць нам магчымасць зрабіць дыверсіфікацыю. Ну, няхай ён застаецца пры сваёй думцы. Гэта паўтарэнне таго, што казалі і расіяне, калі ўводзіліся санкцыі ў сувязі сітуацыі ў Крыме. І іншыя кажуць, што сапраўды гэта вельмі нават добра для эканомікі, мы не палохаемся, мы не баімся, все мы вытрымаем. А чаму ж тады такая рэакцыя, калі высылаюць нелегальных мігрантаў, арганізуюць фактычна высылку, накіраванне нелегальных мігрантаў на мяжу з Літвой, калі мы бачым і гатоўнасць увесці ў адказ санкцыі па іностранных інвестарах, замежных інвестарах, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Калі мы бачым гэтай чэргі на мяжы, я не думаю, што гэта выпадковая сітуацыя. Вось тое, што стварылася зараз з фурамі, гэта хутчэй за ўсё таксама спроба паказаць Еўрапейскаму саюзу: глядзіце, мы кантралюем мяжу і мы можам вам стварыць вельмі цяжкія умовы для
транзіту тавараў праз Беларусь, але зноў жа такі, вось паглядзіце рэакцыя на ўсходняе партнёрства, на пагадненне. Як яго ацэньваць? Вось фактычна, калі Беларусь выходзіць з гэтага пагаднення, прыпыняе ўзаемадзеянне з гэтай ініцыятывы Еўрапейскага Саюза, то менавіта Беларусь губляе даволі значныя фінансавыя сродкі, якія выдаткоўваліся на разнастайныя праекты, звязаныя з развіццём эканомікі, рэгіянальнага супрацоўніцтва, экалагічных пытанняў, культурных і гэтак далей, і гэтак далей. Так што увядзенне гэтых санкцый у адказ фактычна з'яўляецца увядзеннем урадам Беларусі, нелегітымнай уладай Беларусі, санкцый супраць жа самой жа Беларусі. Ну, на жаль, з інтэлектам у кіруючай улады зараз праблемы, няма крэатыўных людзей, а тыя, хто крэатыўныя, нават засталіся працаваць у сістэме, яны ж разумеюць усе наступствы, таму хутчэй так, як кажуць у народзе, сидзяць пад венікам і лепш прамаўчаць, чым прыдумаць штосьці сур'ёзнае. Так што ўсе гэтыя контрсанкцыі, ну гэта як моська на слана. Мы ж ведаем і долю беларускага экспорту ў Еўрапейскім Саюзе. Так што б не рабіў бы сёння рэжым супраць санкцый Еўрапейскага Саюза, гэта не будзе мець ніякага ўплыву на эканамічную сітуацыю ў Еўрапейскім Саюзе, увогуле і канкрэтных краін у прыватнасці. А з пункту гледжання міжнароднага права выхад з усходняга партнерства улады, якую не прызнаюць легітымнай, уже і з боку літоўскага МЗС была заява, што мы не прызнаем гэтае рашэнне. Якія тут могуць быць нюансы з пункту гледжання міжнароднага права? Выйшлі, але выхад гэты мае быць і прыняты яшчэ тымі, хто запрашаў, тымі, хто прымаў. Да, ну менавіта мы дамагаемся гэтага падыходу з боку Еўрапейскага Саюза. Мы ведаем, што Еўрапейскі парламент прыняў ужо некалькі рэзалюцый, якіх ён не прызнае легальнасць абрання дыктатара, што ён не з'яўляецца легітымным кіраўніком Беларусі, дзе нават рэжым называецца злачынным рэжымам, гэта апошняя рэзалюцыя 10 чэрвеня, дэ-факта і ў рамках гэтага прававога дакумента Еўрапейскага парламента гэта ўжо прызнана. Далей павінны быць наступныя крокі і канкрэтных краін Еўрапейскага Саюза. Перадусім, даволі голасна заняла пазіцыю Літва, якая перастала называць Лукашэнку ўвогуле прэзідэнтам ці нелегітымным нават прэзідэнтам, а называе яго грамадзянінам. Учора, я думаю, што мы ўсе пабачылі выказванне міністра замежных спраў Латвіі, які назваў грамадзянін Лукашенка. Я бы вельмі спадзяваўся, што такія ацэнкі будуць дадзеныя і кіраўнікамі Міністэрства замежных спраў іншых краін, членаў Еўрапейскага Саюза. Мы ведаем даволі жорсткую прынцыповую пазіцыю Украіны на гэты конт. І калі гэта ўсё аб'яднаць у разуменне таго, што ёсць палітычнае непрызнанне, за ім ідзе прававое непрызнанне Лукашэнкі як прэзідэнта, значыцца ўсё тое, што ён робіць у міжнароднай палітыцы, гэта не з'яўляецца легітымнымі дзеяннямі і абсалютна могуць не прымацца міжнароднымі партнёрамі. З гэтага, я думаю, што можна зыходзіць пры разглядзе вось гэтых нават узаемных крокаў з боку рэжыму. І гэта дае дадатковыя магчымасці беларусам, беларускаму дэмакратычнаму руху прымаць удзел у гэтых ініцыятывах. Фактычна, яны думаюць, што яны ўвялі контрсанкцыі, і яны адкрываюць дадатковыя магчымасці для дэмакратычных сілаў супрацоўнічаць у рамках усходняга партнёрства з Еўрапейскім Саюзам, развіваць праекты, рыхтавацца для прыняцця ўлады і быць гатовымі менавіта, каб гэты момант пераломны меў найменшыя па часе і самыя мінімальныя наступствы крытычныя, каб ён сапраўды дазволіў нам хутка выйсці з крызіса, у які вяла рэжым, дыктатура нас усіх, і мы пайшлі дарогай развіцця. Паводле экспертаў, санкцыяў развязу ў іншых краінах пасланне не столькі Александру Лукашэнку, бо ён бачная ягоная пазіцыя відавочная, колькі ягонаму атачэнню і грамадзянскай супольнасці Беларусі. І летам і ўвосень даволі шмат дзяржаўных службоўцаў ішлі ў адстаўку на знак пратэсту. І ў народным антыкрызісным кіраўніцтве вельмі моцная каманда з былых урадоўцаў. Як вы мяркуеце, ці можа вы бачыце ўжо гэтыя зрухі, ці будуць у выніку санкцыі гучныя альбо негучныя сыходы дзяржаўных службоўцаў? Ну і я таксама хацела запытацца пра вынік ініцыятыву НАК са зборам подпісаў дзяржслужбоўцаў.
Пачну ад апошняга пытання, што тычыцца гэтай ініцыятывы, она працягвае развівацца. Мы, па-першае, структурировали ўсіх дзяржаўных служачых, якія гатовы супрацоўніцаць з дэмакратычнымі сіламі, пачынаючы ад пытанняў эканомікі, сферы эканомікі, і дзяржаўныя чыноўнікі, якія гатовы перайсці на бок беларускага народу, на бок дэмакраты і падтрымліваць беларусаў. Другой, заканчваючы пытаннямі сілавога блоку. Так што фактычна усе сферы прадстаўлены ў нашым узаемадзеянні. Мы стварылі адпаведныя чат-боты, якія абсалютна гарантуюць бяспеку ўсім удзельнікам у гэтых чат-ботах. Мы зараз абмяркоўваем з імі магчымыя рэформы, якія прыярытэтна было бы і неабходна зрабіць для новай Беларусі, быць падрыхтаванымі, бо пытанне заўсёды паўстане. Добра, Лукашенко адыходзіць, што далей? І вось менавіта нам трэба даць поўныя гарантыі таго, што Беларусь будзе стабільнай, яна будзе развівацца. Каб мы былі падрыхтаваны да гэтых рэформаў, і мы пачынаем працу над гэтымі рэформамі. Другая тэма – гэта інсайды, якія мы атрымліваем ад гэтых крыніц інфармацыі. Гэта таксама важна. Ну і мы ствараем як бы такім чынам узаемадзеянне паміж гэтымі чыноўнікамі, якія гатовы падтрымліваць беларускі дэмакратычны рух. Так што гэта ініцыятыва працягваецца. А што тычыцца першай часткі пытання, калі можна паўтарыце? Пытанне ў тым, ці бачыце вы прыкметы таго, што атачэнне Александра Лукашэнкі сыходзіць ціха ці гучна. Вот у СМІ з'яўляюцца паведамленні пра некаторыя адстаўкі, так, мала вельмі інфармацыі, но з прычыны бяспекі. Гучныя адстаўкі цяпер праўдападобна небяспечныя для людзей. Ці ёсць у вас уражанне, што атачэнне Александра Лукашэнкі ўрадоўцы пачнуць сыходзіць? Пачнуць, як бы, будуць весці сваю гульню, будуць спрабаваць мяняць сітуацыю таксама. У нас ёсць кантакты, даволі шырокія кантакты, і нават мы калі-нікалі нават абменьваемся інфармацыяй, хто каго віншуе з днём нараджэння. Калі ты бачыш, вось, што адзін калега недавно расказал, што на мой дзень нараджэння столькі дзеючых дзяржаўных чыноўнікаў высокага ўзроўню мне павіншавала, гэта штосьці азначае, правильно? Гэта пытанне рызыкі, калі ён дасылае нават віншаванне аднаму з прадстаўнікоў каманды, дэмакратычнай апазіцыйнай каманды. То, што адыходзяць чыноўнікі, гэта напэўна. Мы ведаем гэта перадусім, вось, калі паглядзім на Міністэрства замежных спраў. Мы ведаем пра тое, што звальняюць чыноўнікаў. Яны ж зараз стварылі спіскі тых, хто прымаў удзел у пратэсных акцыях, хто выходзіў на нейкія дэманстрацыі ці мітынгі, той, хто падпісваў нейкія петыцыі, хто ў сацыяльных сетках выкарыстоўваў бел-чырвона-белую сімволіку ці іншую пратэсную дэмакратычную сімволіку. Звальняюць проста дзесяткамі людзей. І людзі таксама, дзяржаўныя чыноўнікі, якія разумеюць, што для іх гэта крытычнае пытанне сумленнасці, яны зыходзяць паціху. Бо вы правільна сказалі, галоўнае зараз гэта рызыкі. Калі ты публічна зыходзіш з дзяржаўнай службы, то рызыка патрапіць у арышт ці ў турму, за краты, гэта абсалютна рэальнае. І прыклады нашай каманды, усе большасць тых чыноўнікаў, якія перайшлі, яны маюць крымінальныя справы. І гэта якраз тая сістэма, якую робіць нелегітымная ўлада, каб стварыць пагрозу. Калі вы хочаце зайсці, зробіце гэта публічна, вы за гэта будзеце пакараны. Так што людзі адыходзяць па кантрактах, людзі паціху адыходзяць самі, і з іншага боку яны стрыманы ў нейкіх дзеяннях унутры. Ёсць сілавы блок, які займаецца той жудаснай, бруднай справай, якой ён займаецца. Што тычыцца іншага дзяржаўнага апарата, ён дэматываваны, і перспектывы развіцця дзяржавы пры такім стане маральна-эмацыйным дзяржаўнага апарата нулевыя. Яны мінусавыя. Немагчыма рэалізаваць ніводнай рэформы, ні праектаў, ні развіцця, калі людзі не хочуць гэтага рабіць, бо яны абсалютна дэматываваны. Яны толькі чакаюць, калі Лукашенко адыдзе. Вельмі часта пытаецца, што адбудзецца з дзяржаўным апаратам, калі вось менавіта ён перадусім разваліцца. Я думаю, што тыя сігналы, якія ідуць у тым ліку і з боку Расійскай Федэрацыі, паказваючы аб тым, што ўсё ж такі лёс Лукашэнкі вырашаны. І вось калі гэтыя сігналы будуць абсалютна
абсолютно ясными, яскравыми, зразумелыми дзяржаўных чыноўнікаў, чыноўнікі адразу разбягуцца. Ну просто адразу. Лукашенко застанецца адзін. Таму ён вельмі палохаецца, ён вельмі занепакоены тым, каб Расія гэта не зрабіла. Бо все ж разумныя людзі, ну колькі ж я дзяржаўных чыноўнікаў ведаю у розных міністэрствах, разумеюць, што перспектываў з Еўрапейскім Саюзам няма, перспектываў з іншым светам развіцця супрацоўніцтва няма. Куды далей будзе ісці Беларусь? І ніхто не хоча ні для сабе такога лёсу, ні для дзяржавы, для краіны, калі ты сапраўдны патрыёт. А ўсё ж таки за гэты час незалежнасці Беларусь сфарміравалася даволі значная частка эліты, яна неактыўная, на жаль, але ўсё ж таки, якія разумеюць важнасць, вартасць, неабходнасць існавання незалежнай дзяржавы Рэспублікі Беларусь. Альбо просто не хочуць, каб імі камандавалі з-за мяжы. При канцы нашай размовы я хацела вам задаць пытанне, якое кожны беларус, напэўна, седзячы на кухні ці на лецішчы, задае адзін аднаму. Пытанне, на якое аналітыкі звычайна не даюць канкрэтных адказаў. Калі гэта скончыцца? Ну, конечно, калі б хтосьці нам сказаў, мы былі бы шчаслівы і верылі. Ёсць прагнозы, ёсць нават інсайды, якія кажуць, што акрэслены тэрміны і заходнімі партнёрамі, даволі дакладныя тэрміны дзеянняў, акрэслены тэрміны і Расійскай Федэрацыі. Так што на сённяшні дзень, я думаю, сітуацыя выглядае такім чынам, што Расія будзе спрабаваць перахапіць ініцыятыву і вырашыць сваімі рукамі лёс Лукашэнкі, для того, чтобы гарантаваць свае інтарэсы. Гэта інтарэс суседа. Ёсць тэрміны, акрэсленыя заходнімі партнёрамі, якія хочуць гарантаваць не свае інтарэсы, а менавіта інтарэсы беларускага народа, беларускіх людзей, бо тут каштоўная розніца. Захад, ён кажа пра правы чалавека, пра свабоду, пра дэмакратыю, гэта каштоўныя пытанні, каштоўнасцяў. А ёсць Расійская Федэрацыя, якая глядзіць на пытанне уплыву, тэрыторыю, за якую яна нібы адказвае. І вось тут ужо два полюса, яны абсолютно праявілі сабе, і яны нават уже акрэслілі канкрэтныя тэрміны. Скажу так, што я веру ўсё ж таки на больш аптымістычны сцэнар, што гэта адбудзецца значна хутчэй, але нават па гэтых двух сцэнарах уже размова не ідзе пра гады. Напэўна, не ідзе пра гады. Гэта могуць быць месяцы, паўгода, да года, але пра гады ўжо размова не ідзе. Я ведаю, якім шчыльным графіку працуеце вы, ну, практычна год уже працуе ваша каманда, Святлана Ціхановская, яе каманда, все дэмакратычныя сілы. Гэта вельмі напружаная праца, нервовая праца і з навінамі, якія паступаюць з Беларусі. Які ваш настрой, што дазваляе вам трымацца, што дазваляе вам кожны дзень так вставаць і круглыя суткі працаваць і штосьці рабіць дзеля таго, каб гэтыя перамены наступілі? Як адказваў на гэтае пытанне, нічога не змянілася. Калі у цябе могуць з'явіцца нейкія элементы дэматывацыі, у меня практычна гэтага не бывае, але трэба проста ўспомніць, колькі людзей знаходзіцца зараз за кратамі ў Беларусі, колькі людзей пад гвалтам, колькі людзей рэпрэсіраваных. Я завітаў вось на запрашэнне беларусаў Варшавы на купалле. Ну, яны ладзілі трошкі раней, і колькі людзей да мяне падышло. Гэта ўсё лёсы канкрэтнага чалавека. І гэтыя лёсы, на жаль, ну, дзесьці, ну, пераламаны, неправільна сказаць, але ўсё ж такі под уплывам гэтай сітуацыі людзі церпяць. І калі у цябе ёсць дэматывацыя, ты пагадзішся з тым, што столькі тысячы чалавек будзе за кратамі ў Беларусі па палітычных прычынах. Ты пагадзішся з тым, што столькі людзей зараз губляе працу, фактычна ставіць крыж на сваіх кар'ерах, на сваіх марах, думках, пра сабе, пра сваю сям'ю, пра тое, што ты хочаш бачыць у Беларусі. Не, гэта наадварот павінна матываваць. І мяне гэта матывуе, бо я у даным сітуацыі і каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, мы вядзем барацьбу за добро. Мы за добро супраць дрэннага, то, што дзеецца ў нашай краіне. І гэта матывуе абсалютна. Дзякуй вялікі. Маім суразмоўцам быў старшыня Народнага антыкрызіснага кіраўніцтва, сябра каардынацыйнай рады, былы амбасадар, былы міністр культуры, былы дырэктар Купалаўскага тэатру Павел Латушка. Усяго найлепшага.